Привет, Аня, меня зовут Ксения Шталенкова, и сегодня я снова протягиваю читать свой роман «Губернский детектив. Справа от кровавых дукатов». И сегодня, перед чем перейти до раздела 7, я бы хотела почитать что-то из раздела «Панны Прокшиной». Например, запись з Менску от 12 вересня 1875 года, зроблены, до речи, у суботу. Однако расшифровке подлягает только фраза «Чым ёсць лёс», бо некалькі наступных запісаў таксама дбайным чынам выкрасленыя і не падлягаюць ніякай расшыфроўцы. Далей заўважныя сляды выдраных старонак. Зроблена гэта прыкладна вось такім чынам. Таму пачытаць раздзелы з дзённікаў і журналаў «Панны Пракшыной» на сёння не атрымаецца. І я пераходжу да чытання раздзела 7-га. Гэтая нетаропкая суботняя раніца, як спадзявалася Пракшына, мусіла такой і застацца ў адрозненні ад неспадзяванай мітусні, якая распачалася роўна тыдзень таму. Зараз усё сямейства, толькі бабуля праз кепскае самаадчуванне засталася ў сваім будуар, сабралася ў сталоўні за кофе. І дзень абяцаў быць цалкам бесклапотным, каб толькі матух на статух нам не вырашылі паразумецца. У Менск з нагоды балю ў гонар імянін яго братавай прыехаў граф Чапскі і адразу ж даслаў Константіну Мікалаевічу цыдулку з прапановай па-простаму сустрэцца загадзя. Сам баль мусіў адбыцца заўтра, і Пракшыны таксама былі запрошаныя, але ж матух наабуралася па наступных прычынах. Па-першае, ліст ад гаспадароў атрымалі яны ў апошні момант, а таму як след падрыхтавацца да выхаду было зусім немагчыма. Не з паветрышам ствараць убранне, усё-такі не абы куды ідуць. А па-другое, Лізавета Яўгенаўна мела сёння ўласныя планы на свайго сужэнца, і таму шчыра не разумела, навошта ўвогуле патрэбна марнаваць каштоўны час на візіты, калі пан Пракшын усё роўна здолее пабачыцца з графам на балі. Ды што гэта за свойскія сустрэчы? Чым яны такім будуць займацца і куды паедуць? Ах, якая розніца? Мабыць, Константіну Мікалаевічу варта застацца пад хатнім арыштам да заўтра. Ты нічога не разумееш, Бэтці, замахаў рукамі татухна. Ну, сапраўды, як можна? Абмяркоўваць справу ў свята. Нонсенс. Ну-ну. Лізавета Яўгенаўна непрыхільна ўзняла адно брыво. Вядома ж, вылучыць хвілін 15 на такую дробязь, як твой дукат, паважаны калекцыянер не здолее. Між іншым, гэтая дробязь каштуе свабоды бязвіннага чалавека, пакрыўдзіўся Константін Мікалаевіч. Магчыма, але ж май на ўвазе. Я табой вельмі незадаволеная, пан палкоўнік. Вельмі. Падкрэсліла матухна, падпускаючы сталі ў голас. Яна з годнасцю павярнула галаву ў іншы бок, быццам бы больш не жадала ўганараваць Константіна Мікалаевіча сваім ясным позіркам. Так што татухну давялося падхапіцца з крэсла ды вярнуць сабе такую вышэйшую ласку. Назіраючы за іхнімі перамовамі, панна Пракшына дзівілася. Ну як жа ў іх усё атрымліваецца так натуральна? Нават у спрэчках застаюцца як адно цэлае. Што ж з ёй тады не так? Калі татухна ўсё-такі дамогся дазволу ў гэты дзень распараджацца ўласнай асобай па сваім разуменні, ды паабяцаў, што вернецца не пазней за другую гадзіну in the afternoon, пакаёўка агапка ў журботным маўчанні ўнесла падносік з папяровым прастакутнікам ды паставіла яго каля гаспадара. Здаецца, гэта робіцца традыцыяй. Раздражнёна прамовіў Константін Мікалаевіч і распячатаў тэлеграму. Азнаёміўшыся са зместам яе, ён злосна скамечыў паперчыну ды гнеўна засоп, не выдаўшы ні слоўка. «Што, што там?» – занепакоіліся сямейніцы, і нават Тэдзі пачаў падбрэхваць, не зважаючы на тое, што набіў рот ласункамі. Граючы вужлакамі, татух надвясціў. «Забіты фурман». «Не!» – усклікнула Яўгенія Константіновна, ды праз стол пацягнулася да аркуша. Разгарнуўшы яго, дзявіца пераканалася ў сапраўднасці навіны. З маёнтка пісалі, што здарылася гэта ўначы. Аднак што ж будзе са Штейнам? Не паспела гэтая думка, як след аформіцца ў галаве панны Пракшыной, як агапка прынесла чарговую каперту. Гэта быў ліст ад Снопіна, але дата значылася ўчарашняя, таму дэталяў новага забойства, відаць, у ім апісана не было. Татухна пачаў чытаць услых, і вось што мелася ў лісце. «Дарагі Константін Мікалаевіч, пішу табе, каб папярэдзіць, што колькасць прыкрых здарэнняў ў нашай акрузе значна павялічылася. То добра, што ты ў час паспеў звесці з маёнтка дачку, а таксама і з'ехаў сам. Пакуль мы не маем дастаткова сведчанняў, каб зразумець, ці ўсе злачынствы з права рук адной і той жа прыйшлай хеўры, альбо гэта праз напады, аб якіх табе вядома, павыткалася розная навалач, што тут асела.
Аднак жа здарылася яшчэ некалькі рабункаў мясцовых габрэяў, а таксама і іншае забойства. Знайшлі надоечы забітай жоўтаквіточніцу, кажуць, што нярэдка з'яўлялася на ў мясцовым шынку, таму магчыма, што мае гэта нейкае дачыненне і да самога шынкара. Шукаем, шукаем, дзе толькі можам, спадзяюся з доляю ў хуткім часе ўзрадаваць цябе добрымі навінамі, што ўсё гэта скончана ды не займее працягу. Рады быў пабачыцца з табою, зычу нам абодвум наступным разам сустрэцца ў больш спрыяльных абставінах. Па-сяброўску цісну руку. Ігнаці Снопін. Постскрыптум. Датычна пытання твайго даведаўся. Ёсць адмеціны на руцэ і плячы. Кажа, што выціўся на лесапілцы падчас наладкі вашага абсталявання. Ды толькі ж ты сам ведаеш. Сказаць можна, што заўгодна. Здаецца, цяпер вызваліць Штайна Вулі сапраўды няпроста. Падвёў вынік татухна і прызадумаўся. Ну што ты, дарагі, ты наняў добрага адваката. Ён абавязкова зробіць усе намаганні, каб інжынера апраўдалі. Супакойвала яго Лізавета Яўгенаўна. Я мушу ехаць у маёнтак. Уздыхнуў пан Прачын. А як жа граф Чапскі? Матухна схапіла яго за манжэту цвёрдым намеры не пушчаць мужа ў самы вір небяспекі. Падумай сам, ну чым ты зараз дапаможаш следству? А вось дазнацца, што з манетай, неабходна. Раптам гэта і сапраўды будзе на карысць. Нягледзячы на сур'ёзнасць размовы, панна Прачына ледзь трымала ўсмешку. Напэўна, пакуль татухна служыў інфантэрыі, матухна магла б кіраваць распрацоўкай самых падманных аперацый у генеральным штабе. Пагадзіліся на тым, што Канстантин Мікалаевіч абмяжуецца зваротным лістом з нарачным пасланцам да Снопіна, дзе папросіць выставіць у маёнтку ахову некалькі чалавек на выпадак вяртання банды. Сам жа пан Пракшын усё ж мусіць скарыстацца з прапановы графа абмеркаваць сёння дукат. Да таго ж, як можна было забыцца на баль? Забойствы забойствамі, але ж дома яны маюць з'явіцца на выданні, таму манкіраваць такім раут будзе вельмі непрадбачліва. Яўгенія Канстантінаўна па шчырасці не надта была ўзрадавана такому аргументу, аднак жа ў цэлым была салідарная з матухнай. Татухна зноўку паабяцаў хутка вярнуцца пасля візіту, але не дачакаліся яны яго нават і да дінера. З'явіўся дома Канстантін Мікалаевіч пад самы вечар. Быў у параўнанні з раніцай значна весялейшы, ды цалкам прапахлы цыгарэтным дымам. Выцягнуўшыся ва ўлюбёным фатэлі ў гасцёўні, ды лагодна жмурачыся на жонку, якая відавочна мела да яго «a list of pretensions», татухна пачаў распавядаць, пра што ён даведаўся ад Эмерыка Карлавіча, графа Чапскага. Даследаваўшы манету, той сказаў, што гэта ніякі не дукат Зыгмунта III, а самая сапраўдная падробка. Варта было толькі паглядзець на фігурку караля. Зробленая яна была нядбайна і без усіх гожых аздабленняў, якія мусілі мецца на рыцарскім панцыры. Да таго ж, і літары былі няроўныя, а самае галоўнае, каля каралеўскіх ног быў адметны знак – скрыжаваныя гакі, якія Канстантін Мікалаевіч разам з дачкой адразу прынялі за літару X і не маглі зразумець, што гэта азначала. Былі ж тыя гакі сімвалам пазнанскай мельніцы, дзе дукаты гэныя і пілі. Аднак выглядалі яны зусім інакш, былі танчэйшыя, а таксама меліся пад імі крыжыкі, якіх на іхняй знаходцы бракавала. Аднак падробка была нестаражытная. Граф падзяліўся гісторыйкай, якая адбылася якраз перад вяртаннем Прыкшыных з Новгарада. Згодна з ёй, працаваў тут, у Менску, адзін штукар – Восіп Файн. Разам з некалькімі паплечнікамі наладзіў ён фабрыкаванне польскіх залатых манет, якія пазней збывалі калекцыянерам пра сувязі з антыкварамі ў Кракаве і Львове. Асаблівы поспех яны мелі сярод патрыётаў у эміграцыі. Ды гэта і не дзіўна. Файн распачаў сваю дзейнасць якраз пасля студзеньскага паўстання, але ж у 1870 годзе ўсё спынілася. Майстэрня была выкрытая. Справа атрымала вялікі розгалас. Штукара саслалі на катаргу. Вось толькі паспеў ён нарабіць не адну сотню размаітых дукатаў, што занялі пачэснае месца ў зборах аматараў даўніны. Вельмі верагодна, што і гэтая манета з'яўляецца адным з файнавых шэдэўраў. Аднак якое ж тады дачыненне да ўсяго гэтага мае Штейн? Здзівілася панна Прыкшына, выслухаўшы татухну. Ніякіх Штейнаў сярод фабрыкантаў не было, адказаў ён. Да таго ж, наш інжынер у гэты час вучыўся ў тэхналагічным інстытуце ў Пецярбургу. Як жа тады ў яго флігелі з'явілася золата? Запыталася Лізавета Яўгенаўна ў мужа. Той толькі паціснуў плячыма, а потым па-змоўніцку павярнуўся да дачкі ды прамовіў.
Цалкам забыўся Джинні. У акварыуме бачыў парачку знаёмых з Москвы. Вельмі ўхвалялі нашага Андрэя Вікенцівіча. «Дэдді!» – дакорліва выгукнула панна Паркшына. «Які ж ён наш?» «Пан палкоўнік!» – з не меншым асуджэннем далучылася да яе матухна. «Мяне ты па рэстарацыях не водзіш!» «Ціха!» – дабратліва шыкнуў на іх Константин Миколаевич. «Дык вось, што хацеў сказаць. Вельмі раіць яго ў бізнес-кампаньёны. Праўда, метады ў яго кажуць яшчэ тыя. Ну, насамрэч, я не вельмі зразумеў, што гэта мелася на ўвазе. А дзе ж Дукацік?» Яўгенія Константіновна ўсімі намаганнямі хацела скіраваць размову ў іншы бок. «Ах, далень, давялося падарыць яго графу», – адгукнуўся татухна. «У яго якраз не хапала такой цікавосткі». «Ну вось, і як цяпер быць, калі яны раптам знойдуць новыя дукаты? Вось той же шчынка быў цалкам іншы. Нешта татухна расчодрыўся. Ды і сам Чапскі таксама, абы манету выдурыць, яшчэ граф. Каб ведала, хаця б замалявала, як выглядаў іх не адзіны доказ. Хаця, па праўдзе, малявальнымі ўменнямі панна Пракшына не надта вылучалася. Прынамсі, так лічылася сярод яе знаёмых. На другі дзень, калі збіранне на баль было «Elite's Climax», Константин Миколаевич, які знаходзіўся ў надзвычай пахмурным настроі пасля ўчарашніх візітаў, усё намагаўся прыдумаць прычыну, каб увогуле нікуды не хадзіць. Аднак жа матухна строга абарвала ягоныя сціплыя спробы, і неўзабаве яны выправіліся на вечарыну. Да іх далучылася і бабуля, якая сёння пачувалася значна лепей, ды звычкі прапускаць пампезныя выхады ў свет ніколі не мела. Па прыбыцці пан Пракшын адразу ж прарваўся ў буфет, а матухна была вымушана сцерагчы здароўе сужэнца. Таму Яўгеніі Константінаўне выпала бавіць час у залі, дзе адбываліся галоўныя пацехі для моладзі, разам з бабуляй. Яны стаялі ў дзвюх, узвышаючыся над натоўпам кучаравых рагатушак, а пані Констанца ў сваім старасвецкім цюрбане з мудрагелістымі ўпрыгожаннямі ды пагатоў была падобная да Афінеі Палады, якая ўсё ж такі здолела ўвайсці ў элегантны ўзрост. Даволі хутка вакол іх з'явілася дастаткова вольнай прасторы, нават веер быў непатрэбны. Зрэшты, доўга сумаваць ім не давялося. Панна Пракшына не ведала, што і думаць. Ці то яна мроіць на хаду, ці то сіла мыслення сапраўды існуе. Вядома ж, гэта быў ён. Абмінуўшы ўсе правілы этыкету, Падгорскі абставіў усё, быццам іншага выйсця не мелася. Вось ён ужо сам прадстаўляўся ейнай бабулі. Альбо гэта таму, што Яўгенія Константінаўна проста не мела ад шчасця, і ён адрэкамендаваўся дзеля таго, каб не бянтэжыць дзявіцу яшчэ больш. Ды якая розніца, калі і пані Констанцыя усміхаецца яму так прывітальна? Дарэчы, з чаго б гэта? «Ці не ваша матухна Ізабела Барбара Падгорская з-за вішаў?» – пацікавілася бабуля. Андрэй Вікенцівіч пакорна схіліў галаву. «Як пра тое прыемна даведацца! Мы з вамі амаль сваякі праз брата другой жонкі вашага стрыечнага дзеда!» На адным дыханні вымавіла пані Констанцыя ды звярнулася да ўнучкі. «Што ж ты ўтойвала такое радаснае знаёмства?» Яўгенія Константінаўна сілілася зразумець, што ад яе зараз патрабуецца, але дарэмна. Ужо ў наступнае імгненне Падгорскі кружыў дзявіцу па залі, адною рукою абхапіўшы яе стан. А яна задыхалася ад гэтай лёгкасці, ды пэўна выяўляла на сваім твары выраз, які быў далёкі ад таго, што звычайна называюць «intelligent». Ну і не страшна, яна проста будзе сабою. Які ж чароўны вечар, толькі б не скончылася музыка ды гэтае казачнае мільганне агнёў. Калі ж напрыканцы трэцяга танца панна Пракшына ўжо цалкам збіла дыханне, чамусь раней яна з такой праблемай не сутыкалася. Ён падвёў яе назад да бабулі і пачаў бавіць іх апошнімі віленскімі сенсацыямі. І ўсё было б надзвычай хораша, каб падчас закліку далучыцца да святочных страваў з натоўпу не высунулася ручка, гэтым разам не пульхная, а нейкая нават касцістая, з кіпцюрамі драпежнай птушкі. «Анджы, мілы!» Яна ўладна выклікала яго суправаджаць сябе да абедзенай залі. Падгорскі са свецкім паклонам заявіў, што не развітваецца і без ценю маркоты пакінуў Яўгенію Константінаўну разам з бабуляй. Здаецца, ў дзявіцы з грудзі вырвалі кавалак мяса не меншы за фунт. Гэта дакладна. А можа і за цэлых два. Забіць сябе і яго, каб не дастаўся нікому. Не. Спачатку яго, а потым ужо сябе. Пані Констанцыі давялося тузануць яе за руку, каб нарэшце зрушыць з месяца. Усе госці ўладкаваліся за даўжэзнымі сталамі, і панна Пракшына з прыкрасцю адзначыла, што Андрэй Вікенцівіч сядзіць разам са сваёй спадарожніцай непадалёк ад іх. Ды які ж агідна спагадлівы да гэтай ўжо не маладой і гучнай жанчыны. А тая, нават нікога не саромеючыся, лезе яму з сурвэткай у вусы. Якая дрэнь!
Адразу бачна новыя людзі. Як толькі атрымалі запрашэнне сюды. Хаця штосьці там бабуля казала пра завішаў і іх няўяўнае сваяцтва. Што гэта яна такое прыдумала? І навошта? Ну і добра, што такая старая. Так яму вычварэнцу ды подламу распусніку і патрэбна. Так жорстка падмануцца. Прошкіна, што з тварам? Пачула яна бабуліна кантральта. Нічога, мадам, квола адказала панна Прыкшына. Не-не, рыдаць тут яна не будзе. Яна ўвогуле больш ніколі не будзе рыдаць. А з-за яго дык дакладна. Гэта сястра яго, напаўголаса працягнула пані Канстанцыя. Ты што ж не ведала? У яго сясцёр гэтых як гразі, і ўсе старэйшыя. Дзявіца ўтаропілася ў бабулю, але працягу не дачакалася. З размовамі да пані Іліні Швялькоўскай прычапіўся нехта са старых знаёмых. А Яўгенія Канстанціновна вырашыла пакаштаваць графскіх пачастункаў. Раз сястра, дык можна трошкі і пад'есці. Аднак у хуткім часе ў яе пачалася згага. Ці то праз шампанскае, якім яна зусім крышачку злоўжыла, ці то праз непрыемны асадак, які пакінуў выбрык Падгорскага. Можна было хаця б папярэдзіць. І калі ён не збіраўся прадстаўляць яе сваячкам, колькі б у яго іх не было, то гэта што значыла? Усё не на праўду? Што бы ён сабе не думаў, а Яўгенія Канстанціновна раззлавалася, а таму трымалася астатак вечара халодна і асцярожліва. Падгорскі на гэта быццам бы і не звяртаў увагі. Міла гутарыў з яе бацькамі, і потым нават запрасіў на танец самую пані Канстанцыю, чаго толькі дамагаўся мярзотнік. І бабуля, калі ўжо развітвалася, цалкам здзівіла. Замест сваёй звычайнай фанабэрыстай манеры прыязна працягнула Андрэю Вікентьевічу руку ды прыгуркатала быццам унучку. «Заходзь да нас па-сваяцку, не саромійся». Цяпер уся шляхта, што засталася сваякі, ціхмяна усміхнуўся Падгорскі ў вусы. «Ды што вы кажаце?» Як змяніўся ў нас тон, Яўгенія Канстанціновна цалкам заблыталася ў сваіх пачуццях, ды жадала, каб хутчэй скончыліся ўсе гэтыя рэверансы. Ужо не рада была дзявіцца, што выправіліся яны да балявання, але ж ручку ўласную пацалаваць дазволіла. Сэрца, здрадніцкі орган, ажно затрапяталася. Пракляцце! Іншыя словы зараз у яе галаву прыходзіць ніяк не жадалі. Вярнуўшыся дамоў, панна Прыкшына хацела ўзяцца нянькаць Тэдзі. Як паведаміла пакаёўка, прасядзеў няшчасны пес увесь вечар перад дзвярыма, парадкам раздзіраючы душу і сваю, і Агапкіну. Аднак жа не паспела Яўгенія Канстанціновна падхапіць пакутніка на рукі, як запрасіла яе да сваіх пакояў бабуля. «Маю да цябе сур'ёзную размову», – панадзіла яна ўнучку за сабою, але папярэдзіла. «З ірадам не пушчу». Панна Прыкшына трохі памарудзіла. Даўненька бабуля не ўчыняла ёй аўдыенцый, але ці ж гэта было добра альбо наадварот, сказаць было складана. Ну ды годзе. Сапсаваць гэты вечар яшчэ горш пані Канстанцыя наўрад ці здолее. Прымасціўшыся ў падушках каля акна, дзявіца пазірала ў чорную шыбу, дзе бабуля на адлюстраванні ўселася перад туалетным столікам, ды разгортвала цюрбан, адкрываючы фрызуру з чыстага срэбра. «Глядзі, не памыліся, Генька, гэта не твой няздатны настаўнік гісторыі». Ну, колькі ж можна прыгадваць ёй гэтую ганьбу? Не разумею, пра што вы, пані, абыякава адказала Яўгенія Канстанціновна. У тым і справа, зусім не разумееш. Бабуля павярнулася да яе тварам, зграбна абхапіўшы спінку крэсла, на якім сядзела. Не разумееш і не ведаеш, то дзякуй Богу, ёсць у цябе як утрымаць ад невыпраўнага. Тут панна Прыкшына атрымала «Унсор дафон», то бок цэлую водпаведь, у якой пані Канстанцыя даволі яскрава патлумачыла ўнучцы, што дзявіца яна ёлуплівая і з такім поспехам рызыкуе застацца назаўжды адна. Бо калі адзін з найзайздроснейшых жаніхоў заходніх губерняў, а насамрэч і не толькі, сам выказвае такую шчырую зацікаўленасць, уласнаручна адбівацца ад яго, задума выключна саманадзейная. «Можаш мне паверыць, Прошкіна?» Бабуля узняла указальны палец уверх. «Я 3 разы была замужам». «Мадам, да што вы такое кажаце?» Разгубілася Яўгенія Канстанціновна. «Ну, займаецца ён некім бізнес. Але ж з якой пары вырашаеце вы, нашчадніца высакародных родаў, што гэта робіць мужчыну такім выгадным для шлюбу?» «Глухаватая ты зрабілася, альбо як?» Пацепнула плячыма пані Канстанцыя. «Пан Ендрус твой не проста так. Няўжо ж ніколі не чула пра дзеда ягонага?» «Вінцэнта, завішу. Шляхецтва ягонае будзе старэйшае за нас усіх узяхтых разам. Гэта не ваша пятроўскае дваранства. Дзед дзедам, але ён сам, наколькі памятаю, усё ж такі носіць прозвішча Падгорскага», – заўважыла дзявіца. «Называцца ён, вядома, можа, як яму зойдзе ў галаву, але насамрэч ён завіша Падгорскі. Якая ж там была гісторыя?» – бабуля пахітала галавой.
Панна Пракшина вырашила не перепыняць пані Констанцыю і была затое адорана каштоўнейшымі сведчаннямі. Высветлілася, што бацька Андрэя Вікенцевіча, шляхціч Падгорскі, быў удзельнікам руска-польскай вайны, вядома ж, з другога боку, і, відаць, праз гэта бабуля шанавала яго больш за ўсё. За паўстанне пазбавілі яго правоў, ды мусіў ён 10 год адбываць на катарсе. Пасля вярнуўся ў родныя мясціны, дастаўся аканомам у маладой удавы, якая гадавала трох дачок, ды цалкам не магла зладзіць з гаспадаркай. Нягледзячы на ўсе забабоны і забароны, праз некалькі гадоў Вікенцій Падгорскі ажаніўся з Ізабелай Добжанскай Завішай і нарадзіўся ў іх хлопчык, які займеў ажно трайное славутае імя. Вось толькі бацькі ягоныя адзін за адным сканалі праз сухоты, а маці перадаць сыну шляхецтва згодна з законам не магла. Таму маленькі Анджэй, у адрозненне ад сваіх сясцёр, чыя высакароднасць мела дакументальнае пацверджанне, мог застацца запісаным у іншае саслоўе. Аднак жа дзед з матчынага боку не мог пакінуць адзінага спадкаемцу і ўсынавіў свайго ўнука. Таму імя па бацьку, якім цяпер прадстаўляецца Падгорскі, носіць ён у гонар адразу двух мужчын. Балазе дзед і бацька былі цёзкамі. Дык вось якія рахункі меў ён з патрыятызмам. Значыцца, Андрэй Вікенцевіч пацярпелы ад імперскіх уціхамірванняў мясцовых бунтароў. Аднак усё роўна, чаму ж цураецца ўласнага шляхецтва? «Вось гэта ты сама ў яго і спытаеш», – сказала пані Констанцыя. «А будзеш разумная, то не спытаеш». «Мадам, я не магу звязаць сваё жыццё з чалавекам, з якіх цалкам разыходжуся ў меркаваннях», – горача ўскрыкнула панна Прыкшына. «А хіба ж хто табе прапануе?» – фыркнула бабуля. Навошта толькі яны займелі гэтую размову? Цалкам не зразумела, што бабуля такім чынам хоча давесці да яе разумення. То не памыліся, то не спакушайся. Чаму ў яе не можа быць усё гэтак жа проста, як у матухны з татухнам? А ў дваіх заўжды не проста, заявіла пані Констанцыя. Таму вырашай, што табе даражэйшае? Твае бязглуздыя меркаванні альбо шчаслівае жыццё з годным чалавекам? О, ну проста зборнік мудрасцяў. Яна зараз пойдзе да сябе ў пакой і абавязкова занатуе, каб незнарок не забыцца. А мабыць і перапіша некалькі разоў, каб вывучыць на памяць гэтакую залатую параду. Вядома ж, маладой жанчыне дарога да радасці толькі адна – шлюб. Каму як не бабулі ведаць? З дзедухнам панны Пракшыной не прыжылі яны і года, як пачалася вайна. І як толькі можна ідэалізаваць здарэнне, праз якое страціла каханага першага мужа. Наступны выбраннік. Дваранін Вялькоўскі быў стары, але ж добры чалавек, за якога пані Констанцыя пагадзілася выйсці толькі дзеля таго, каб выгадаваць дачку, ды не загінуць праз беднасць. Застаўся ад другога мужа багаты маёнтак, ды добрая спадчына. Але ж не паспела бабуля выдаць Лізавету Яўгеновну замуж за пана Пракшына, як раптам апанавала пані Констанцыя невядомая раней жарсць. Прыйшлося пабрацца шлюбам трэці раз са значна маладзейшым прыгажуном, які цалкам абабраў бабулю ды намагаўся праз прыкрую шлюбаразводную цяганіну нават адняць у яе і самы маёнтак. Але ж тут уступіўся зацешчу Канстанцін Мікалаевіч. Ды і трэці муж раптоўна памёр праз негадзівае п'янства. Так, тройчы ўдава магла з лёгкасцю меркаваць, што такое шчаслівае сямейнае жыццё. Зрэшты, усяго гэтага панна Пракшына бабулі, канешне ж, не сказала, але ў думках пыхкала яшчэ паўночы, торгалася ўжо не толькі павека, а нават і кончык носа. І доўжылася гэта, пакуль дзявіца не прыгадала, што праз затлумленне галавы пра Падгорскага цалкам забылася на рэч значна істотнейшую. У вельках дагэтуль нераскрытая крывавая справа. На сёння ўсё. Але заўтра панна Пракшына нарэшце даведаецца ўсё ж такі, што за прычынна-следчыцкія сувязі маюцца паміж дукатам, паміж Штейнам і іншымі цікавосткамі, якія маюць дачыненне да справы аб крывавых дукатах. Аднак таксама мы даведаемся, у чым жа сувязь паміж неспакойнай сітуацыяй на Балканах і эклерамі. Пакуль усё. Пока-пока!